3 мільёны дозаў амерыканскай вакцыны Мадэрна, прычым абсалютна бясплатна атрымала Украіна. Пастаўку зладзілі па лініі гуманітарнай ініцыятывы COVAX, якую ажыццяўляе Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў. Такім чынам, агульны лік замежных вакцынаў, якія бясплатна трапілі ва ўкраіну, дасягнуў 7,5 мільёнаў. А гэта, ў сваю чаргу, азначае тысячы ўратаваных жыццяў. А што з Беларуссю? Пра нас што, забыліся? Нам што, ніхто не хоча дапамагчы? Хочуць. Проста нашыя чыноўнікі, цытата, прааналізавалі сітуацыю і лічаць, што Беларусі не варта спяшацца з далучэннем да ініцыятывы COVAX. Між іншага, так кажа намесніца міністра аховы здароўя Елена Богдан. Сапраўды, куды ж спяшацца? Яшчэ ж толькі 4-я хваля надышла, а там, глядзіш, эпідэмія сама неяк рассмокчацца. Вітаю вас! На Белсаце праграма «Тыдзень», у студыі для вас працуе Ігор Кулей. І ў наступныя 90 хвілінаў мы правядзем разам, за гэты час вы даведаецеся. Што на гэтым тыдні падпісаў Александр Лукашенко і як гэта адаб'ецца на нас? Здача суверэнітэту ці пустыя пагадненні? Малая страна с малым рынком автоматически является реципиентом любой внешней крупной экономики и функционирует на ее условиях. Беларуси повезло. Рэферэндум па Канстытуцыі ўжо ў лютым. Як да яго ставяцца лідары пераменаў і як рэагаваць выбарцам? Для нас галоўнай задачай з'яўляецца супрацьстаяць гэтаму рэферэндуму. Супрацьстаяць таму, каб дыктатар зноў нас падмануў. Чаму былы дырэктар расійскага ФСБ выступае супраць ветракоў і сонечных батарэяў ва ўкраіне? І ці можна беларускую атамную электрастанцыю назваць зялёнай? Глобальное пытанне Ярослава Стешика. Что делать с отработанным ядерным топливом? Пока что человечество его складирует в надежде, что в будущем появятся технологии по его переработке. Беларусь ужо сутыкнулася з наступствамі прымусовай пасадкі самалёта авіякампаніі Ryanair журналістам Романом Пратасевічам на борце. Але аб'яднаная Еўропа рыхтуецца да новых крокаў. Паводле чутак, Белавія патрапіць у санкцыйны спіс, а Беларусь могуць адключыць ад глобальнай сістэмы навігацыі. Наколькі жорсткай будзе пасадка, даведалася Яна Шэк. Глобальная сістэма авіязвестак – гэта пракладанне маршруту яго бяспека, паведамленні пра змены ў паветранай прасторы, юрыдычная даведка. Усё гэта можа ўжо бліжэйшым часам страціць Белаэранавігацыя, прызнаў у сераду адказны за авіяцыю ў Міністэрстве транспарту Артём Сікорскі. Абмежаванні датычылі б зоны еўракантролю. Гэта 41 еўрапейская краіна. На самом деле это может быть очень быстро сделано. Необходимо только соответствующие политические решения. Возобновить такое подключение на самом деле не будет составлять большого труда при условии, что те технологии, процедуры и инфраструктура, которая существовала для обмена, она останется. Пасля травеньскай прымусовай пасадкі лайнера Ryanair з Романом Пратасевічам на борце, Брусэль забараніў Беларусі выкарыстоўваць паветраную прастору еўразвязу. Яго краінам-сябрам не выкарыстоўваць беларускага неба толькі парэкамендавалі, чаго тыя дагэтуль прытрымліваюцца. І калі нейкая з краінаў зменіць рашэнне, адключэнне ад сістэмы авіязвестак усё адно перашкодзіць пералётам. Каб праляцець у Беларусі праз яе, краінам еўракантролю трэба будзе асобна даслаць запыт у Белаэранавігацыю, атрымаць пацверджанне магчымасці палёту, далей з такім жа запытам звярнуцца ў еўракантроль. Беларускія самалёты ў Еўропу паляцець папросту не змогуць. Але ёсць абыход – атрымліваць доступ да навігацыйных базаў праз пасярэдніцкія кампаніі. Ці спрацуе гэта на практыцы? Зависит от того, будут ли санкции введены и каким образом они будут прописаны. Потому что может быть таким образом прописаны требования, что если компания какая-то будет делиться данными, то она тоже может попасть под эти санкции. С другой стороны, мы, конечно, понимаем, что любой посредник в цепочке обмена данных – это всегда задержка. И на самом деле получение данных с определенной задержкой это может нести с собой в том числе угрозы для безопасности полетов. Гэта закране і грузавыя пералёты, якія дагэтуль рэгулярна выкарыстоўваюць нашу паветраную прастору. Вайскоўцы ж лятаюць паводле ўласных прыбораў. Пакуль перасоўванне беларускіх самалётаў і так абмежаванае, адключэнне мае хутчэй рэпутацыйны эфект. Напрыклад, мяркуюць, што акурат у выніку санкцыяў бразільская кампанія Embraer магла адмовіць у абнаўленні праграмнага забеспячэння 3 новых самалётаў, якія Белавія набыла ў фірмы. Паводле інфармацыі сэрвісу Flight Radar 24, яны прыляцелі на стаянку ў Казахстане. Я уверен, что производитель никоим образом не связывает принадлежность своего самолета к той или иной стране, чтобы, допустим, запретить ему
проходить это ТО. Давайте, наверное, все-таки остановимся на самой простой версии. Это то, что флот, очевидно, не используется весь Белавия, ему нужно куда-то его перераспределять. Ну и если это лизинговая была программа, то, скорее всего, просто компания и собственник получит назад свой самолет. Афіцыйнага адказу ад Embraer на наш запад пакуль няма, але медыі маюць пацверджанне казахскай кампаніі Air Astana, у якой Беларусь шукала часовую стаянку. Былі меркаванні, што Белавія насамрэч здавала самалёты на ўмовах арэнды ці продажу, але і аўтар спецыялізаванага тэлеграм-каналу, які пажадаў застацца ананімным, прытрымліваецца афіцыйнай версіі. Гэта дасць магчымасць аптымізаваць выдаткі на фоне зачыненых еўрапейскіх напрамкаў і нарастальнага палітычнага ціску. Памятайма пра тое, што Белавія эксплуатант і лізінга-атрымальнік самалётаў, а вось уладальнікам з'яўляецца АРКАП. Адпаведна, рашэнне аб перамяшчэнні прымалася сумесна. Чаму ў Казахстан? У казахскіх авіякампаній ёсць досвед абслугоўвання і падтрымкі лётнага стану паветраных судоў гэтага тыпу, а для АРКАП гэта важна. Плюс у краіне спрыяльны для часовай стаянкі клімат. Большасць самалётаў Белавіі для камерцыйных рэйсаў узятыя ў арэнду. 21 з 30 належаць Ірландыі, Даніі, Румыніі ды ЗША. Таму на саміце Еўразвязу 21-22 кастрычніка разглядаліся дадатковыя санкцыі, ужо кропкавыя, супраць Белавіі. У выпадку іх увядзення лізінг будзе забаронены. Лукашенко ўсё яшчэ працягвае выкарыстоўваць міграцыю ў якасці зброі. Я думаю, што неабходна сур'ёзна разгледзець магчымасць узмацнення ціску. Гэта тычыцца турыстычнага сектару. Трэба цалкам абкласці санкцыямі Белавію, каб яна не магла мець ніякага падтрымання. Раней праз Беларусь штодня праходзілі 300 рэйсаў. Авіякампаніі Еўразвязу ў Вялікай Брытаніі складалі трэцюю частку. Лукашенко да гэтага часу не прызнаў гэтую памылку. Яны спрабуюць паўплываць на расследаванне, якое вядзецца міжнароднай арганізацыі па грамадзянскай авіяцыі для таго, каб адбяліць сябе, зрабіць так, нібыта гэта было сапраўды правільнае рашэнне з боку рэжыма пасадзіць гэты самалёт. Таму ціск на Лукашенко будзе працягвацца менавіта ў гэтай плоскасці. Цяпер Белавія толькі падаўжае прыпыненне сваіх рэйсаў Еўразвяз і ўкраіну, якая таксама падтрымала санкцыі адносна паветранай прасторы Беларусі. Застаецца ляцець толькі на ўсход. Вымушанае прыпыненне палётаў працягнулі да 14 снежня. Дакладную суму стратаў, што панясе кампанія, падлічыць цяжка, бо і нюансаў шмат, і частка звестак у закрытым доступе. Таму аўтар тэлеграм-каналу пра авіяцыю толькі дапусціў, што гэта могуць быць дзясяткі ці сотні мільёнаў долараў. Пацверджанне гэтаму можна было знайсці ў словах Артёма Сікорскага, які хоць і называў санкцыі бяззубым укусам, днямі заявіў пра страты памерам 10 мільёнаў долараў штомесяц. Несмотря на последствия и ковид, и события этого года, которое стало действительно серьезным испытанием для белорусских авиаторов, испытанием на прочность, можно сказать, что мы не просто справились, мы действительно выстояли этой ситуации и продолжаем нашу борьбу. Тым больш Белавія адкрывае ўсё новыя ўсходнія кірункі. Старыя пачалі пашыраць перш за ўсё ў расійскі бок. Смогут ли компенсировать? Ну, большой-большой вопрос, честно. Большой вопрос. Возможно, Лукашенко захочет какие-то сделать перестановки, какие-то уступки сделать по отношению к своему восточному партнеру, да, чтобы получить вот эти возможности летать для Белавии. Пра тэрмін увядзення санкцыяў пакуль невядома. А вось адключыць белаэранавігацыю ад глобальнай сістэмы авіязвестак паводле непацверджанай інфармацыі могуць ужо 15 лістапада. Яна Шэк, Белсат. Што ж да галоўнай тэмы гэтага тыдня, то ёй сталася нечаканае падпісанне Александрам Лукашэнкам дэкрэту, што зацверджвае 28 саюзных праграмаў Беларусі і Расіі, сярод якіх інтэграцыя валютных сістэмаў, падаткі і адзіная плацёжная прастора. Што гэта? Натуральны працэс развіцця нашай краіны ці крок у небяспечным накірунку? Абмяркуем разам з Андрэем Суздальцевым, палітолагам і намеснікам дэкана факультэту сусветнай эканомікі Вышэйшай школы эканомікі ў Маскве, а таксама Андрэем Елисеевым, аналітыкам усходняга цэнтру і міжнароднай ініцыятывы iSense. Добрый вечар. Добрый вечер. Добрый вечер. Паколькі у вас аднолькавыя імёны, я таксама адразу нашым гостям скажу, што буду звяртацца да вас Андрей Иванович, а да Андрэя Елисеева буду спадар Андрэй звяртацца. Таму пытанні буду адпаведна так кіраваць. І першае пытанне да вас, Андрей Иванович. Давайте спачатку вызначымся з вашым стаўленнем вось да таго, што адбылося. Як вы лічыце, Александр Лукашенко нарэшце выканаў тое, што так доўга абяцаў, пайшоў вось ад гэтых словаў і абяцанняў да рэальных дзеянняў? Вось гэтае падпісанне вы так успрымаеце ці неяк інакш?
Нет, это не так. Именно так воспринимают почему-то в Минске. В Минске привыкли, что когда что-то подписывает Лукашенко, то приходят какие-то интеграционные авансы, деньги, какие-то ресурсы, и, в общем, начинается ликование. Это и было ликование к вечеру 4 числа. На самом деле ничего Лукашенко пока не получил, потому что никаких дальше продвижений пока нет. 28 этих вот союзных программ, они интересны по-своему. В принципе, если их ввести в действие, действительно можно создать единую такую российско-белорусскую экономику. Но зачем это Лукашенко? Ему нужны деньги сейчас. В общем-то, и в этом плане это не первое такого рода подписание, на моей памяти 4-е за последние четверть века. И ни одно из их подписаний не закончилось каким-то успехом. Все заканчивалось скандалами. К сожалению, это так, но Москва, видно, решила до конца эту работу сделать. Она, в общем, все довести до полного вот уже решения, вот уже вот карты, вот планы, давайте вводить в действие и так далее. Но беда в том, что Александр Григорьевич Лукашенко, на самом деле, нужно это не это. Ему нужно сохранение и развитие старой российской системы дотаций, которые датировали четверть века белорусскую экономику. Не больше того. Спадар Андрэй, вы пагаджаецеся з гэтым меркаваннем, бачыце нейкую небяспеку ў гэтых паперах і ці лічыце гэтае падпісанне гэтага дэкрэту пустым дакументам? Я, безумоўна, пагаджаюся з тым, што Лукашэнку перадусім патрэбная палітычная і фінансавая падтрымка Крамля. Разам з тым я, вядома, не згодны з тым, што гэта пустыя дакументы, і тут пытанне не ў тым, ці здае Лукашенко суверэнітэт ці не, падпісваючы гэтыя праграмы. Падпісваючы іх, відавочна, як белы дзень, што ён здае. Пытанне, наколькі вялікі кавалак суверэнітэта на гэты раз ён здае. Ці Беларусь небяспечна набліжаецца да мадэлі БССР-2, ці яшчэ даволі аддаленая ад яе. На мой погляд, гэтая рызыка даволі вялікая. Я мяркую, што Андрей Иванович не спрачаецца з тым, што гэтыя інтэграцыйныя карты яны будуць урываць беларускі суверэнітэт. Я так мяркую, што ён лічыць, што Лукашенко не будзе іх выконваць, і тым самым яны збольшага абнуляцца. Але я лічу, што, напэўна, Кремль будзе ставіць канкрэтныя крайнія тэрміны і аказваць палітычную і фінансавую падтрымку наўзамен на выкананне абавязальніцтваў, прапісаных у гэтых дакументах. Андрей Иванович, вось мы не бачылі ніякай пакуль дакладна рэакцыі Кремля таксама на гэтае падпісанне. Бачна было вось гэтая тэлетрансляцыя, дзе Владимир Путин таксама быў на сувязі, Александр Лукашенко нават пажартаваў, што вось, маўляў, кажуць, ён не падпіша, ён падпіша. Вось, але чаму маўчыць пакуль Москва? Чаму адтуль няма вось нейкая афіцыйна, не ведаю, як вы казалі, там, ці лікавання, ці наадварот нейкіх наступных крокаў і прымушэння Александра Лукашэнкі да выканання вось гэтых дорожных мапаў, вось зараз, тут и зараз. Ну, вы правильно отметили, Москва отнеслась к этому крайне, так сказать, почти равнодушно. Напоминаю, что 9 сентября, когда была первая встреча, это была очная встреча, это был саммит в Москве. Как-то получилось удачно, что не совпали почти с выборами в Государственную Думу. И там было где-то с недели был клик такой информационный, звон стоял, что называется. Сейчас это как-то никого не заволновало, даже интеграционные, даже вот итоговые выпуски новостей на федеральных каналах, они как-то отнеслись к этому очень холодно. Это понятно почему, потому что мы не можем, давайте говорим откровенно, так между нами, вот троими, мы не можем более, в общем-то, в таком формате датировать белорусскую экономику. Нам или мы делаем какую-то единую экономику, тогда этот вопрос дотации снимается, или тогда все по мировым ценам, потому что дальше как-то заниматься тем, что нам обещает то агрессию НАТО, то нас пытается затащить в миграционный конфликт и так далее. Как-то мы от этого всего устали. Глядзіце, ёсць яшчэ одно пытанне вельмі важнае, якое я б таксама не абмінаў, гэта пытанне легітымнасці Александра Лукашенко і таго, што ён падпісвае, як гэта будзе ўспрынята ва ўсім свеце. Я думаю, што ні для кога не сакрэт, у тым ліку і для экспертаў у Расіі, што лідары пераменаў, гэта і Святлана Ціхановская і Павел Латушка, яны вельмі негатыўна паставіліся, абодва выступілі са зваротамі пра тое, што Александр Лукашенко не мае права падпісваць ніякіх папераў ад імя беларускага народу. Давайте паслухаем адзін з такіх зваротаў, это Павел Латушка, пасля чаго працягнем размову.
Первое. Мы исходим из того, что Лукашенко утратил легитимность с 5 ноября 2020 года, в том числе и на принятие каких бы то ни было международно-правовых документов. В связи с этим заключенные Лукашенко 4 ноября 2021 года соглашения с Российской Федерацией являются юридически ничтожными и не могут быть признаны. Второе. Источником власти в Беларуси является только белорусский народ, который имеет право определять свою судьбу через непосредственное участие в принятии решений или через формирование представительных органов власти. Поскольку в Беларуси нет легитимных органов власти и управления, белорусский народ не выразил своей воли на заключение таких соглашений. Российская Федерация совершает стратегическую ошибку, углубляя свое сотрудничество с лицом незаконным способом, удерживающим власть в Беларуси, что неизбежно ухудшает оценку белорусским обществом действий российских властей по заключению данных двусторонних соглашений. Главным принципом и безусловным приоритетом для нас является сохранение суверенитета и независимости Беларуси на основе исключительного права белорусов решать свою судьбу. Андрей Иванович, вось ці гэта не нясе таксама дадатковых рызыкаў для Крамля у тым, што ёсць пытанне з легітымнасцю Александра Лукашенка. Я думаю, што вы бачылі на мінулым тыдні таксама даследаванне ВЦИОМа, якое патрапіла ў сетку, і там бачна, што у Александра Лукашэнкі няма падтрымкі ў беларускім грамадстве, а значыцца, тое, што ён падпісвае, таксама мае вялікае пытанне. Все это я поддерживаю лично, как эксперт. Я сразу сказал, 10 числа утром сказал, когда было признание стороны Китая, а потом России итогов голосования версии ЦИКа белорусского, я выступил против этого. В общем-то, публично против сказал то же самое, что сейчас сказал господин Латушко, что это стратегическая ошибка России. Но я понимаю, почему это сделано, потому что у нее Москвы и других вариантов нет. Вот, просто нет. Она решает свои национальные проблемы. Да, действительно, есть вопрос большой легитимности. Правда, он как-то не закончен, потому что страны, которые Евросоюза, которые, в общем-то, почти все отказали легитимности Лукашенко, ни одно из них посольство из Минска не убрало. То есть не разорвало отношения. В общем-то, предлагается нам это сделать за них. Вот, есть нюанс, что называется. Если вот то, что говорится, что нелегитимно и так далее, и с этим я лично как эксперт согласен, но чтобы это привести в исполнение, надо, чтобы господин Латушко и госпожа Тихановская сидели в Минске, во дворце. Тогда они смело могут все это аннулировать и тому подобное. Это очень грубо, это очень цинично, но это международные отношения. Але калі так станецца, то і гэтыя дакументы могуць стацца пазней проста неважнымі, і Москва мусіць гэта таксама разумець. Спадар Андрей, таксама пытанне даволі складанае пра тое, што, глядзіце, там аб'ядноўваецца еўразвяз, гэта толькі эканамічнае аб'яднанне, там палітычных складнікаў няма. Мы ведаем, што сярод гэтых 28 там дарожных мапаў няма палітычнага нейкага складніку. У чым тады праблема з гэтым аб'яднаннем? Ну, паглыбляецца гэта інтэграцыя. У еўразвязе таксама паглыбляецца, усе ўдзельнікі гэтага працэсу ў еўразвязе за, і большасць народу еўрапейскага падтрымлівае, напрыклад, такую інтэграцыю. У чым праблема тады паміж Беларусю і Расіяй? Ну, по-першае, інтэграцыя еўразвязе не на такіх прынцыпах будуецца і не робіцца сакрэтны трохгадовы перамоўны працэс, у які не то, што не ўключаная грамадскасць, а нават суцэльна падкантрольны парламент не ўключаны і нікому не вядомы змест гэтых лёсавызначальных дакументаў. Па-другое, што такое ўвогуле суверэнітэт? Калі мы гаворым пра суверэнітэт, гэта фактычна мажлівасць дзяржавы самастойна праз дэмакратычна абраных лідараў, парламент, праз кампетэнтных чыноўнікаў вызначаць развіццё, працэс рэфармавання ў розных сферах. Калі Беларусь праз падпісанне гэтых пагадненняў фактычна бярэцца прывесці ўсе свае прававыя інстытуцыйныя нормы да расійскіх, то відавочна, што яна аддае гэтую прэрагатыву вызначэння развіцця ў розных сферах іншай дзяржаве.
Таму відавочна гэта вялізная праблема, калі Беларусь суцэльна будзе залежаць ад Расіі, яна ўжо у вельмі вялікай ступені ёсць залежная і ў крэдытнай сферы, гандлёвай, энергетычнай. Дык вось вядома, што гэта за сабой пацягне і палітыку. Пакуль, канешне, Лукашенко будзе старацца адваяваць і мець сваю вотчыну палітычную, тым не менш па-за ім і Крэмль глядзіць па-за яго, калі ён і зайдзе рана ці позна, то разлік менавіта на тое, што Беларусь будзе суцэльна нагэтулькі залежная ад Расіі ва ўсіх сферах, што яна ўжо нікуды не падзенецца, і беларускі народ будзе проста не ў стане вызначаць сваю будучыню. Ведаеце, у нас ёсць яшчэ адно меркаванне расійскага таксама эксперта, хачу яго правесці, які цвердзіць, што гэта падпісаныя дарожныя мапы будуць на карысць менавіта Беларусі. Гэта Кірыл Кокташ, дацэнт кафедры палітычнай тэорыі МГИМО. Давайте паслухаем ягоны каментар і працягнем. Дело в том, что экономический суверенитет возможен только в случае принадлежности к большому рынку. Малая страна с малым рынком автоматически является реципиентом любой внешней крупной экономики и функционирует на ее условиях. Беларуси повезло быть акционером достаточно крупного рынка, причем полноправным участником. Она практически 150-160 миллионов человек. Это очень весомо. И это позволяет Беларуси, собственно говоря, поддерживать свою индустриальную идентичность. Потому что в ином случае на 10 миллионов человек Беларусь могла быть аграрной страной с перспективой третьестепенного придатка каких-то больших экономик. А так она оказывается наравне вполне серьезными игроками. И, в общем-то, иначе как укрепление суверенитета это тяжело квалифицировать. Есть очень простой способ, в общем-то, померить социологический уровень доверия. В общем-то, то, что Александр Григорьевич победил и признан легитимным президентом, было ясно еще на Всебелорусском народном собрании, когда, в общем-то, 0 протестов, 0 демонстрантов, 0 выступлений против. А по сути это называется легитимностью, по сути это называется признанием. Вось было яшчэ одно меркаванне наконт таксама легітымнасці Александра Лукашэнкі. Яго мы пакінем, вы ўжо выказаліся на гэтую тэму, але вернемся вось да гэтага меркавання, што Беларусь з'яўляецца удзельнікам вось гэтага вялікага рынку, мае доступ свабодны. Таму што вы, Андрей Иванович, кажаце ўвесь час, што Беларусь хоча прысмактацца як бы да расійскага вось пірага і як бы да датацыяў пэўных. А тут зусім іншы погляд на гэта ўсё, што Беларусь паўнавартасны удзельнік вось такога эканамічнага аб'яднання. С чем бы вы тут не погодились? Можно согласиться с первой частью Кирилла мнением. Действительно, очень так нежно пытаемся объединить эти две экономики, которые, кстати, очень отличаются друг от друга. И, в общем-то, и государственная система отличается. А если же конституция, которая готовится у Лукашенко, там просто монархия какая-то, это тем более отличается. Это первое. Второе, надо понимать так, что ведь никакой проблемы нет. От этого все можно отказаться. Вот я с коллегой Андреем, вот сейчас, который говорит тоже, я с ним согласен. И если есть какие-то проблемы, российская экономика, она рыночная, имеет массу проблем, но она рыночная. И, в принципе, она в 33-34 раза больше белорусской. В понятии России белорусской экономики вообще нету, не существует. Ни в Беларуси не производит такого, что в России нет. Такой грубый разговор, но откровенный. Понимаете, если не надо этого ничего, вот молдавская цена $450 за 1000 кубов газа. Привет, ребята. Вот весь ваш суверенитет. Вот так. Спадар Андрей, бачыце, ёсць карысць пэўная, так, ад такіх, ад гандлю з Масквой, ад таго, што вот ад гарачых абдымкаў і падпісання такіх крокаў наперад у бок Крамля у гэтым пытанні аб'яднання ёсць пэўная карысць. Сапраўды, што альтэрнатыва? Альтэрнатыва гэта газ па $450 за 1000 кубаметраў для Беларусі. Якая ў нас ёсць альтэрнатыва, акрамя гэтай? Ніхто ж нічога не прапануе больш, уваход у еўразвяз наўрад ці будзе магчымы. Передусім, каментуючы прапагандысцкія домыслы спадара Кірыла, ён вельмі блытае паняцце легітымнасці, значыць, і разважае з гледзяча наяўнасці грубай сілы, значыць, і падмяняе вось панятак легітымнасці.
ёй. Кажучы пра альтэрнатыву, ну, вядома, Расія, маючы ўжо вялізную залежнасць эканамічную Беларусі, якая ёсць зараз, у стане паставіць эканоміку Беларусі на калені цягам месяца, калі захоча. І з гэтага гледзяча, калі нейкае альтэрнатыўнае беларускае кіраўніцтва будзе ў зусім кепскіх адносінах з Расіяй, то, вядома, альтэрнатыўны сцэнар праглядаецца кепскі. Тым не менш, чаму мы мусім глядзець на гэты нейкі катастрафічны альтэрнатыўны сцэнар? Я мяркую, што лідары пераменаў у стане мець адносіны прыязныя з Расіяй і не ісці ў нейкія надзвычайныя негатыўныя адносіны і дачыненні з Расіяй. І гэта ў стане забяспечыць рэфармаванне і сапраўдныя перамены не толькі палітычныя, але сацыяльна-эканамічныя ў Беларусі. Гэта ў стане ўвогуле зрабіць эканоміку Беларусі болей трывалай і патрабаваць меней гэтых самых расійскіх рэсурсаў, каб існаваць. Таму тут трэба мяняць дыскусію і шукаць win-win, як гавораць, сітуацыю, значыць, пункт, пазіцыю для Беларусі і Расіі, а не глядзець на гэтыя экстрэмальныя пункты, калі з аднаго боку ёсць паглыбленая інтэграцыя, невядомая ўвогуле для беларускай грамадскасці, на якіх падставах і, відаць, пад дудку Крамля, а з іншого боку, маўляў, ёсць зусім кепскія адносіны, калі Расія, значыць, ставіць эканоміку Беларусі на калені. У меня есть еще одно короткое питание, у нас засталося не шмат часу. Калі можна, коротко попрошу так паўхвіліначкі выказацца. Лукашенко павіншаваў крымчанаў з вось гэтым днём народнага адзінства ў Расіі, свята такое. Депутат таксама Савіных у эфіры расійскага тэлеканалу сказаў, што Беларусь і дэ юра, і дэ-факта прызнае Крым расійскім. Што адбываецца? Раней Беларусь вельмі моцна абыходзіла гэту тэму. Гэта здача вось гэтай тэмы Крыму ўжо ўсё. Беларусь пагадзілася на тое, на прызнанне? Андрей Иванович. Лукашенко никогда не признает Крым. Крым для него всегда остается украинской территорией. И я это постоянно транслирую здесь, в Москве. Я говорю, никогда этим вещам не поддавайтесь. Никакого официального заявления о признании территориальной целостности России от Лукашенко не было. Как бы там Савиных не выкручивался, и не будет. Кстати, это один из оснований для того, чтобы если в России есть очень серьезная тема, вот стоит и так дальше статировать республику. Напоминаем вам, что до 1 января вот, заканчивающегося года общая сумма дотаций, преференций, субсидий и так далее, которую получила республика за 20 лет, 137 миллиардов долларов. Ну, ребят, ну сколько можно? Спадар Андрей, як вы ўспрымаеце тое, што адбываецца з Крымам? Гэта прызнанне? Пакуль не, але я не упэўнены, што яго не будзе аж ніколі, як гаворыць Андрей Иванович. Я нагадаю, што гады 2-3 таму, калі стартаваў працэс перамоваў па гэтых інтэграцыйных картах, то шмат якія палітычныя каментатары казалі, што Лукашенко, маўляў, ніколі і ні пры ніякіх абставінах іх не падпіша, але ж падпісаў. Гэтаксама ніколі не кажа ніколі. І калі гэтая самая мадэль БССР-2, калі гэты сцэнар рэалізуецца, то Лукашенко нікуды не падзенецца, як прызнаць Крым расійскім. Я не кажу, што гэта адбудзецца аж скора, але відавочна, што Кремль на гэтым налягае. І вельмі яўная заява Пяскова на то, што гэтае запрашэнне ў Крым Лукашенко ляжыць на стале, яно пра гэта добра гаворыць. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Маімі спадарства-суразмоўцамі былі Андрей Суздальцаў, палітолог, намеснік дэкана факультэту мировой эканомікі і палітыкі вышэйшай школы эканомікі ў Маскве, а таксама Андрей Елисеев, аналітык усходняга цэнтру ІСэнс. А зараз вашай увазе агляд важных падзеяў мінулага тыдня за 100 секундаў. Пяты санкцыйны пакет супраць беларускага рэжыму плануюць прыняць у сярэдзіне лістапада. Праз міграцыйны крызіс на межы Беларусі і Еўразвязу будзе пашыраная колькасць беларускіх асобаў і кампаніяў у санкцыйным спісе. Сёлета Нямецчына выявіла амаль 8 тысяч уцекачоў, якія трапілі ў яе праз нашу тэрыторыю. А Польшча толькі за апошні месяц зафіксавала з боку Беларусі больш за 17 тысяч спробаў незаконна перайсці мяжу.
Інтэрпол заявіў пра немагчымасць выкарыстання сваіх каналаў дзеля вышуку Святланы Ціханаўскай. Раней офіс Ціханаўскай і ініцыятыва «Байпол» перадалі ў Інтэрпол доказы таго, як рэжым Лукашэнкі шукае беларусаў у іншых краінах з мэтай іх палітычнага пераследу. Ля будынку Інтэрполу ў Варшаве беларусы зладзілі мітынг з патрабаваннем часова спыніць супрацу з уладамі Беларусі. Чарговую абаронцу Эдуарда Бабарыкі і Ірыну Варанкову пазбавілі права на адвакацкую дзейнасць. Прычына, нібыта, недастатковая кваліфікацыя. На гэтым жа паседжанні Міністэрства юстыцыі паведаміла адвакату Андрэя Падшобу та Александру Бірылаву, што ягоная кваліфікацыя, цытата, не цалкам адпавядае патрабаванням заканадаўства. У Менскім гарадскім судзе працягнуўся разгляд справы палітвязня Мікалая Дзядка. Спачатку паседжання адклалі, нібыта праз мінаванне будынку, а пасля ўсё ж такі правялі. Пракурор Антон Цюменцаў запатрабаваў для Дзядка 5 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі агульнага рэжыму. Прысуд Мікалая гучаць 10 лістапада. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі прызнала экстрэмісцкім фармаваннем неакрэсленую групу грамадзянаў, аб'яднаных з дапамогай інтэрнэт-рэсурсаў Белсат. Гэта цытата. Яшчэ раней матэрыялы Белсату прызналі экстрэмісцкімі. Нашу калегу Ірыну Слаўнікаву і яенага мужа на гэтым тыдні пакаралі адміністратыўным арыштам на 15 сотняў, нібыта за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Часамі, калі вытрымаць эмацыйную дыстанцыю ад усяго таго, што адбываецца ў Беларусі, і прааналізаваць падзеі з халоднай галавой, то пачынаеш разумець, як на нашых вачах кавалак за кавалкам разбураецца фундамент, на якім трымаецца брэнд палітыка Александра Лукашэнкі. Ён старанна будаваў яго яшчэ з дапрэзідэнцкіх часоў. Дэпутат апазіцыі, змагар з карупцыяй. Але мінула 30 гадоў, і сям'я Лукашэнкаў абрасла тлушчыкам. Публічнае прызнанне ў тым, што прымае хабар ад грамадзянаў іншай краіны, рэзідэнцыі, шыкоўныя паветраныя статкі і аўтамабілі. Усяго гэтага не схаваць. А беларусы падзяліліся на дзве часткі. Большую, якая усяго гэтага катэгарычна не прымае, і меншую, якая шукае для сябе апраўдання ў тым, што ўлада крадзе ў любой краіне. Наступны валун у фундаменце лукашэнкаўскай папулярнасці – гэта сацыяльная арыентаванасць. Але ўзгадайце, колькі за апошнія годы было адменена ільготаў. Па транспарце, леках, санаторным лекаванні, аплаце камуналкі, падатках. Колькасць платных месцаў у беларускіх універсітэтах даўно перавышае колькасць бясплатных. Да і бясплатнымі гэтыя месцы назваць язык не паварочваецца. Мы адзіная краіна Еўропы, дзе пасля атрымання дыплому вы абавязаныя 2 гады працаваць там, дзе вам скажуць. А учора Лукашэнка і ўвогуле запатрабаваў размяркоўваць медыкаў пасля вучобы на 10 гадоў. Скажыце, калі вам 10 гадоў трэба працаваць там, дзе загадаюць, гэта бясплатная вучоба? Мне здаецца, для гэтага ёсць іншае слово – нявольніцтва. Бясплатная медыцына зрабілася медыцынай з даплатамі, калі вас, канешне, сапраўды цікавяць вынікі лекавання. Ну а тое, з якім клопатам пра народ паставіўся Лукашэнка ў часе эпідэмію ковіду, нават сярод ягоных прыхільнікаў успрымаецца як насмешка з людзей. І так за што не бярыся? Лукашэнкаўскі брэнд пра парадак і законнасць пераўтварыўся ў зграі апрычнікаў у чорным, што б'юць вітрыны кафетэрыяў, страляюць кулямі ў мірных жыхароў. У тысячы палітвязняў і прызнанне таго, што калі дыктатару трэба, то інагда не да законаў. Наступны міф пра хітрага палітыка, што спрытна грае на 2 фронты. Учапіўшыся сінімі пальцамі за трон, гэты чалавек згубіў усіх патэнцыйных саюзнікаў, акрамя аднаго, паставіўшы тым самым пад пытанне суверэнітэт Беларусі. А што калі заўтра дзеля захавання ўлады трэба будзе цалкам здаць незалежнасць? Дабрабыт? У эканоміцы на абяцаныя па 500 мы то наступаем, то адступаем. Але гэта па афіцыйнай статыстыцы. Па факце ж, абсалютная большасць беларусаў запаведных 5000 зялёных чакае ўжо другое дзесяцігоддзе. А што фабрыкі і прадпрыемствы, уратаваннем якіх ад самага пачатку свайго праўлення так ганарыўся Лукашэнка? Паглядзіце спісы. Сотні з іх абанкроціліся і закрыліся. Наступныя сотні стратныя і ледзь трымаюцца на плаву. Ну, імідж крэпкага гаспадара і аграрыя вы ў яго дакладна не забярэце. Сур'ёзна? Сельская гаспадарка паказала сёлета абсалютна незадавальняючы вынік. Беларусь губляе імідж паспяховага вытворцы і ўводзіць забароны на вываз зерня. Пры ўкладзеных дзясятках мільярдаў долараў інвестыцыяў у гэты сектар нам не хапае вырашчанага нават для сябе самых. Сёлета пачалі купляць бульбу ва ўкраіне яшчэ ў часе, пакуль збіралі ўласную. І гэта ў год, калі ўсе нашыя суседзі сабралі рэкордна высокія ўраджаі. Затое ў нас дарогі класныя. Былі.
Вы даўно па М1 ехалі? Галоўная транспартавая артэрыя Беларусі і крыніца вялікіх прыбыткаў пераўтварылася з гонару ў сорам. Кіроўцы масава скардзяцца. Чыноўнікі пра праблему ведаюць даўно. 3 гады таму міністр транспарту Алексей Аураменко абяцаў, у 2021 годзе пачнецца капітальнае аднаўленне М1. Не пачалося. Учора гэтак званы прэм'ер Галоўчынка заявіў, што зараз ідзе толькі адпрацоўка схемы па фінансаванні, пасля чаго яшчэ трэба правесці праектавыя працы. На нармальнай мове гэта азначае, што ні плану, ні грошаў на іх рэалізацыю няма. Я ўжо не кажу пра якасць вулічнага пакрыцця ў нашых гарадах, пра шматлікія дабітыя другасныя дарогі і развальваючыя масты. А яшчэ гэтае любімае лукашэнкаўскае прадстаўленне Беларусі астраўком стабільнасці. Кпіны з заходніх краінаў, на вуліцах якіх спяць мігранты, брудна і людзі труцца. Уласнымі рукамі самы абвешчаны прэзідэнт нішчыць і гэтую частку свайго іміджу. Мігранты запаўняюць вуліцы беларускіх гарадоў, спяць на газонах у цэнтры Менску і замерзаюць на смерць у памежных лясах. Нездарма любительница Масандры і па сумяшальніцтве прэсавая сакратарка Лукашэнкі Наталя Эйсман хвалілася, што дыктатура – гэта брэнд Беларусі. Вось тут я згодны, Наталя, бо больш ніякіх брэндаў і не засталося. Дарэчы, пра дыктатуру. У спробах перапісаць Канстытуцыю ў 3-й раз Лукашенко ўрэшце выйшаў на фінішную прамую. Аб'яўлены прыблізны час рэферэндуму – люты, і названыя галоўныя змены. Пра доўгую гісторыю падрыхтоўкі плебісцыту і матывы, што пераследуе самаабвешчаны прэзідэнт, распавядзе Ірына Карніенка. Мы уже разогрели наше общество, и люди ждут новую конституцию. Паводле дзейнага галоўнага закону краіны найвышэйшыя органы дзяржаўнай улады прадстаўляюць прэзідэнт, паўнамоцтва якога распісаныя ў 30 пунктах. Парламент або нацыянальны сход, які складаецца з 2 палатаў – Палаты прадстаўнікоў і Савету Рэспублікі. Урад, які ўвасабляе Савет міністраў на чале з прэм'ер-міністрам. Паводле цьмяных тлумачэнняў Лукашэнкі і шэрагу чыноўнікаў, у новай канстытуцыі мусіць адбыцца пераразмеркаванне паўнамоцтваў, прынамсі, у прэзідэнта іх стане меней. А ў спісе найвышэйшых прадстаўнічых органаў краіны з'явіцца ўсебеларускі народны сход. Ці можна ўсур'ёз абмяркоўваць увогуле гэтая прапанова Лукашэнкі? Ён як пацук на патэльні скача, спрабуе нешта зрабіць, удаваць нейкую актыўную дзейнасць. Мы бачым разгубленага чалавека, які спрабуе нейкім чынам утрымаць сітуацыю, утрымаць уладу, застацца яшчэ месяц, кіруецца прынцыпам нам бы дзень прастаяць і ноч пратрымацца. Але ён ужо даўно не думае пра Беларусі і дакладна не здольны кіраваць краінай. У гісторыі сучаснай Беларусі канстытуцыя праз рэферэндум мянялася ўжо двойчы. У 1996 годзе прэзідэнт атрымаў большыя паўнамоцтвы і стаўся вышэйшым за парламент і ўрад, а паміж беларускай і расейскай моваю прызначылі раўнапраўе. У 2004 годзе адна асоба атрымала права выбірацца прэзідэнтам неабмежаваную колькасць разоў. Ці можа рэжым Лукашэнкі дазволіць сабе правесці 3-й рэферэндум ужо ў лютым, або наогул любы плебісцыт? Тое яшчэ пытанне. Нягледзячы на спробы прапаганды давесці, што новая канстытуцыя будзе болей дэмакратычная, рэальнасць зусім іншая. Першыя развагі пра змену ў Канстытуцыю пачаліся задоўга да таго, як нелюбоў беларусаў да Лукашэнкі атрымала форму масавых вулічных пратэстаў. Яшчэ ў 2018 годзе на сустрэчы з суддзямі Канстытуцыйнага суду Александр Лукашенко заявіў, што жыццё не стаіць на месцы і трэба думаць пра змену ў Канстытуцыю. Наступным разам ён вярнуўся да тэмы падчас вялікай размовы ў сакавіку 2019-го. Я вам клянусь, что эта конституция не будет продавливаться, она не будет приниматься нахрапом, так как-то с заинтересованностью моей. Я вам клянусь, что этого не будет. Ужо ў лістападзе таго ж года дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ігор Марзалюк паведаміў, што падрыхтаваныя ажно 17 варыянтаў новай канстытуцыі. Самое важное – это конституционные измены, это переразмаркование уладных функций, это больше улады парламенту, які будзе кантраляваць прэм'ер-міністра і прэм'ер-міністра. Это адміністрацыйна-тэрытарыяльная рэформа, это рэформа мясцовага самакіравання. Летась улетку Лукашенко заявіў, што 2 варыянты канстытуцыі ён уже адкінуў. Люди боятся просто вносить более решительные изменения в Конституцию. Я думаю, что нам это надо сделать. Летась у жніўні ён удакладніў сваё конституцыйнае бачанне. Надо сделать так, чтобы система работала не завязанная на личности, в том числе и Лукашенко.
Лукашенко шукаў ідэю для галоўнага закону краіны нават на сустрэчы з палітвязнямі ў СІЗА КДБ. Конституцию на улице не напишешь. Падчас усебеларускага народнага сходу Лукашенко абяцаў зладзіць усенароднае абмеркаванне праекту Канстытуцыі, а ў красавіку намеціў тэрмін правядзення рэферэндуму пачатак наступнага года. Галоўнай мэтай для Лукашэнкі з'яўляецца запісаць пажыццёвы імунітэт, недатыкальнасць, каб гарантаваць сабе ад пераследу, крымінальнага пераследу. Другі момант, накірунак, гэта уключыць у склад так званага ВНС па сваіх паплечнікаў, якія таксама атрымаюць імунітэт, каб недатыкальнасці. Это канстытуцыйны пераварот, які плануе Лукашенко, каб утрымацца пры ўладзе, легітымізаваць сваю ўладу, усталяваць яшчэ большы кантроль над Беларусю. Палітолог Андрэй Елісеў нагадвае, што ідэю канстытуцыйнага пераўтварэння ў Беларусі падтрымлівае Крэмль. Масква пачала публічна намякаць на такую неабходнасць Лукашэнку пасля прэзідэнцкіх выбараў і буйных пратэстаў супраць фальсіфікацыяў. Лукашенко мае свою частку дамовы гэтай вялікай сделкі з Крамлём. Ён жа стараецца і хоча прадаць новую канстытуцыю Крамлю наўзамен на выкананне гэтых падпісаных дамоўленасцяў. Пры рэжыме Лукашэнкі немагчыма зладзіць сапраўднае грамадскае абмеркаванне праекту новай канстытуцыі. Толькі яго бачнасць, лічыць Павел Латушка. Дарэчы, прапагандыстам і тое, што з Беларусі выстаўленыя ўсе незалежныя СМІ, а грамадства застаецца пад няспыннай пагрозаю дзяржаўнага тэрору. Для нас галоўнай задачай з'яўляецца супрацьстаяць гэтаму рэферэндуму, супрацьстаяць таму, каб дыктатар зноў нас падмануў, каб выкарыстаў функцыянальную ўладу, якую ён мае, каб фактычна вымусіць сітуацыю прыняцця канстытуцыі, якая яму адпавядае. У нас ёсць адзіная пазіцыя, што рэферэндум павінен быць сарваны. Калі ён будзе абвешчаны, тады трэба прыходзіць на ўчасткі, галасаваць супраць і псаваць бюлетэні, можна байкатаваць, але пакуль ён не абвешчаны, яго трэба проста зрываць. Трэба зрабіць усё, каб гэты рэферэндум не адбыўся. На думку Франка Вячоркі, мяняць сістэму трэба кардынальна. А такая касметычная змена, якою выглядае рэферэндум, сітуацыю ніяк не выправіць. Канстытуцыя нам патрэбная, новая, але для пачатку можна вярнуцца і да Канстытуцыі 94-го года, як пераходнай. Але ж Канстытуцыя – гэта не асноўная праблема. Праблема, што яна не выконваецца. У нас у краіне анархія і беззаконне, учыненае крымінальным рэжымам, і Канстытуцыя проста ігнаруецца. Як вынікае з апублікаванага ў сярэдзіне кастрычніка закрытага даследавання ўсерасейскага цэнтра вывучэння грамадскага меркавання, амаль 2/3 беларусаў дагэтуль прагнуць адхілення Лукашэнкі ад улады. Амаль столькі ж выступаюць за парламенцкую, а не прэзідэнцкую рэспубліку. А за новую канстытуцыю, не ўдакладняючы, у якой версіі, выступаюць трохі менш за палову рэспандэнтаў. Ірына Карніенка, Белсад. Тэму працягнем абмяркоўваць са старэйшым дарадцы Святланы Ціханаўскай, Франакам Вячоркам. Добры вечар. Добрый вечер. Франаку, вось тут у гэтым сюжэце толькі што гучала ўжо меркаванне, акурат тваё, што трэба зрабіць усё, каб рэферэндум не адбыўся. Але да рэферэндума застаецца вельмі мала часу, па сутнасці менш за 4 месяцы, так, калі ён сапраўды адбудзецца ў лютым. Да чаго канкрэтна будуць заклікаць лідары пераменаў, да чаго канкрэтна будзе заклікаць офіс Святланы Ціханаўскай? Што трэба будзе рабіць з беларусамі, якія падтрымліваюць перамены ў Беларусі? Але канкрэтна, калі можна, таму што там у матэрыяле гучала даволі расплыўчата гэта. Кожны дзень мы праводзім кансультацыі з каардынацыйнай радай, НАУ, чэсныя людзі, байпол, рабочы рух, зубар, і выпрацоўваем менавіта сцэнар канкрэтных дзеянняў. Што могуць зрабіць тыя, хто збіраюцца прыйсці на ўчасткі, ці гэта псаванне бюлетэняў, ці гэта галасаванне супраць, што могуць зрабіць байкотчыкі, што могуць зрабіць беларускія дыяспары, што могуць зрабіць тыя, хто не галасуюць прынцыпова. Для кожнага будзе нейкае дзеянне, але ўсе гэтыя дзеянні павінны звесціся да аднаго: скажы Лукашэнку не. Калі гэты рэферэндум не будзе абвешчаны, а ён можа быць зацягнуты, перанесены, мы это бачылі з мясцовымі выбарамі, тады мы павінны хутка адаптаваць нашу тактыку, нашыя дзеянні да новых умоваў і да новага календарнага пляну. Але калі будзе вельмі шмат розных стратэгій, у цябе не атрымаецца так, як вось з гэтай забастоўкай, якая зараз, што частка кажа, мы за забастоўку, але за падрыхтаваную крыху пазней, хтосьці ўжо абвяшчае, і ў выніку атрымоўваецца, выглядае на тое, што ёсць нейкі разлад у дэмакратычных сілах.
Ці не будзе вось тут жа так? Стратегія одна. Я з вами згодны абсолютно. Павінна быць одна пазіцыя. І ўжо вось літаральна сёння я чытаў першы драфт супольнай пазіцыі ўсіх дэмакратычных сілаў. Гэта будзе одно дзеянне, якое асноўнае, і дзеянне для тых, хто не можа выканаць асноўнае дзеянне. Напрыклад, для некаторых беларусаў прагаласаваць альбо запсаваць бюлетэнь можа быць не варыянтам. Таму мы прапановаем іншае дзеянне, якое не пярэчыць. У любым разе будзе адзіная пазіцыя, адзіная тактыка і адзіная кампанія ўсіх дэмакратычных сілаў. Але я ўжо бачу пэўную супярэчнасць, таму што атрымоўваецца ці не атрымаецца, што гэта адзіная тактыка, яна бяззубая, таму што адных вы будзеце казаць: окей, байкатуем, не ідзем, другія ідуць, але псуюць бюлетэнь. У выніку атрымаецца, што тое, чаго, напрыклад, хоча Александр Лукашенко, каб паказаць, што людзі прыйшлі на ўчасткі, адбудзецца, таму што вы заклікаеце там, напрыклад, папсаваць гэты бюлетэнь. Гэта яна супярэчыць, вось гэтая адзіная стратэгія можа ўнутры супярэчыць сама сабе. Ці вы гэта бачыце, ці звяртайце ўвагу на такія рэчы? Не, калі мы дамаўляемся, што наша задача зрываць рэферэндум і паказваць тое, што ён незаконны, што Лукашенко не мае права яго праводзіць, што гэта чарговая спроба падмануць людзей, то дзеянні могуць адрознівацца. Але павінна быць нейкае асноўнае дзеянне і розныя варыянты на розныя выпадкі. Нават на выбарах у жніўні 2020 году некаторыя галасавалі, некаторыя байкатавалі, але ўсе потым выходзілі на плошчу. Таму можна зрабіць, што некалькі дзеянняў з'яўляюцца часткай адной тактыкі. Разумею. Чаму вы ставіцеся да гэтага рэферэндуму сур'ёзна? Вы лічыце Александра Лукашенко нелегітымным, так? Усе абсалютна цэнтры вось такіх лідараў пераменаў лічаць, што гэта нелегітымны палітык, але пры гэтым ідзе такое ўвязванне ў гэтую гульню, так? Лукашенко абвяшчае пра новы рэферэндум, і як бы ці не атрымоўваецца, што вы будзеце гуляць па ягоных правілах у ягонай гульні? Ні ў якім разе мы павінны скарыстацца гэтай нагодай, каб згуляць на сваю карысць і выкарыстаць гэтую кампанію менавіта для нашых мэтаў. Нашыя мэты — гэта дэмантаж дыктатуры, гэта зрынанне дыктатарскага рэжыму Лукашэнкі і гэта правядзенне новых выбараў. Канстытуцыйны рэферэндум, які нам навязвае Лукашенко, ён не вырашае крызісу ў краіне. Гэта спроба для Лукашэнкі захаваць уладу, а для Захаду паказаць, што ён праводзіць нейкія рэформы і для Расіі у тым ліку. Мы ж павінны проста скарыстацца гэтым як нагодай. У нас будзе дата, пад якой мы можам правесці некалькі кампаніяў мабілізацыі. Сітуацыя сёння і сітуацыя ў лютым можа адрознівацца. Магчыма, у лютым у нас будзе больш шансаў арганізаваць і стартаваць нацыянальны страйк. Магчыма, у лютым будзе добрая нагода аб'явіць план перамогай і запусціць гэты план, які рыхтуецца ўжо паўгоду. Мы не ведаем, якім чынам зрэагуе сістэма на санкцыі, таму што 8 снежня вельмі важная дата, калі ўступаюць у сілу амерыканскія санкцыі супраць Беларусь-Калія. Ці не прывядзе гэта, напрыклад, да поўнага спынення вытворчасці і экспарту Беларусь-Калія і ў сваю чаргу да бунтаў ці пратэстаў у Салігорску. Таму вось гэтая рэальнасць, у якой мы сёння, у якой будзем праз 3 месяцы, яна можа быць абсалютна розная. Мы павінны улічваць розныя магчымыя сцэнары. З гэтага адказу я разумею, што ніякіх надзеяў на тое, што будзе адбывацца 22-23 лістапада ў Вене няма, бо там з падачы, можна так сказаць, аўстрыйскіх уладаў будзе канферэнцыя вялікая па Беларусі. Некаторыя кажуць, што магчыма там будуць прысутнічаць прадстаўнікі рэжыму, можа нейкія перамовы будуць. Я так разумею, што на гэта спадзеву няма. Там ніхто не прыедзе, хутчэй за ўсё, ад беларуска, ну маецца на ўвазе боку вось рэжыма. Не, ну кіньце вы. Па-першае, вельмі малаверагодна, што до 22 лістапада Лукашенко вызваліць і рэабілітуе ўсіх палітычных вязняў. Плюс прыезд Лукашэнкі на гэтую канферэнцыю... Не Лукашэнкі, я кажу пра... Канешне, не Лукашэнкі, я маю на ўвазе прадстаўнікі. Любых прадстаўнікоў рэжыму прыезд на гэтую канферэнцыю будзе значыць прызнанне перамогі народу, прызнанне Святланы Ціханаўскай, прызнанне Каардынацыйнай рады, якія заяўленыя асноўнымі ўдзельнікамі гэтай канферэнцыі. Гэтая канферэнцыя будзе хутчэй пра тое, якім чынам змабілізаваць міжнародную супольнасць для вырашэння крызісу. Ужо 6 ці 7 міністраў пацвердзілі свой удзел, у тым ліку высокія прадстаўнікі Еўрапейскага звязу. Пакуль што запрашэння не атрымалі прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі, але, безумоўна, мы плануем удзельнічаць і зрабіць так, каб гэтая канферэнцыя заявіла рашуча аб тым, што ніякіх перамоваў пакуль не вызваленыя палітвязні,
трэба настойваць на тым, што крызіс павінен вырашацца пры дапамозе выбараў, і міжнародная супольнасць павінна выпрацаваць новую дакладную эфектыўную стратэгію па Беларусі. Бо палітычная воля ёсць, але канкрэтнага пляну дзеянняў, які прывёў да пераменаў, дапамог бы беларусам прывесці краіну да пераменаў, гэтага пакуль няма. Ну вось адказ, дарэчы, канспіролагам адразу, якія казалі, што магчыма у Вене будуць нейкія перамовы з удзельнікамі прадстаўнікоў рэжыму, ўжо пачалося. Не пачалося, ну, пабачым. Наканец, хацеў задаць яшчэ одно пытанне. Пабачыў допіс, яно крышачку не тычыцца вось гэтых палітычных, можа, тэмаў, пра які мы гаварылі. Пабачыў допіс у Фейсбуку пра гэту ініцыятыву з вакцынамі. Гаворка пра 400 тысячаў вакцынаў, якія могуць быць перададзеныя Беларусі. Ці дачакаюцца беларусы альтэрнатывы у выглядзе вось гэтых заходніх вакцынаў, якімі, магчыма, хтосьці б хацеў прывіцца ў адрозненні ад спутніка ці кітайскай? Тое, што гэтых вакцынаў, заходніх вакцынаў няма у Беларусі, віна ляжыць на рэжыме Лукашэнкі. Ён блякуе, ён зацягвае, ён пэўны час даў дабро, але потым заблякаваў гэта. У яго мяняецца пазіцыя, і яўна ён галоўны тормоз гэтай ініцыятывы. Мы бачым, што Украіна сёння атрымала 3 мільёны дозаў Мадэрна, бясплатных вакцын для украінцаў, а беларусы не атрымалі нічога, хаця Еўразвяз, Еўрапейская камісія і Сусветная арганізацыя здароўя гатовыя іх прадаставіць. Але вось менавіта на гэтым тыдні, на наступным будзе вырашацца лёс гэтых вакцынаў. Калі ўсё будзе добра, і калі, дай Божа, здаровы цвярозы розум пераможа ў галовах беларускага рэжыму, то гэтыя вакцыны трапяць все-таки ў Беларусь, і частку жыццяў мы ўратуем. Гэта па лініі ковакса, я правильно разумею таксама? Гэта ўсё Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, просто вы перавядзеце з імі перамовы? Ці не? Ці гэта нейкія іншыя вакцыны? Не, у ковакса няма вакцынаў. Тут трэба знайсці краіну, якая можа даць вакцыны, Еўрапейская камісія, якая можа аплаціць, прафінансаваць гэтай вакцыны, ці Еўрапейскі інвестыцыйны банк, і ковакс, ці САС, як адзін з дыстрыбутараў, рэалізатараў вакцынаў. Тут шмат бакоў задзейнічаныя, і ўсе бакі гатовыя гэта зрабіць. Пакуль што што за краіна толькі, што за краіна гатовая перадаць? Польшча. Польшча тоже гатовая, але на гэтым тыдні перамовы з Нямецчынай, з міністрам здароўя Нямецчыны, Святлана Ціхановская ў Берліне сустракаецца з ім у чацвер, калі не памыляюся, і там будзе размова пра нямецкія вакцыны таксама. Франаку, дзякую вялікі за гэтую размову. Старэйшы дарадца Святлана Ціхановская, Франак Вячорка, быў з маім суразмоўцам. Вось як бачыце, шаноўныя гледачы, вакцыны існуюць, Польша гатовая перадаць, усе гульцы гатовы таксама падтрымаць, акрамя Беларусі. Добрага вечару. Яшчэ нядаўна ў шатландскім Глазго сусветныя лідары вырашалі, як спыніць глобальнае ацяпленне на нашай планеце. Размовы ішлі пра спыненне масавых высечак лесу, гандаль квотамі на выкіды і інвестыцыі ў зялёную энергетыку. Наблізіць апошнюю тэму для гледачоў Белсату узяўся Яраслаў Сцешык. Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Зразумееш тады, чаму з выраю журавы на палесе ляцяць. Так, у нас няма мора і цёплых пясчаных пляжаў, у нас няма горных альпійскіх вяршыняў, але ў Беларусі дастаткова ўраўнаважанае надвор'е, каб рабіць грошы проста з паветра. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Яраслаў Сцешык, а на Белсаце глобальнае пытанне. І сёння мы пагаворым пра аднаўляльныя крыніцы энергіі, як сродак заробку і энергетычнай бяспекі. Пра аднаўляльную энергетыку цяпер чуваць адусюль, асабліва з брытанскага Глазга, дзе праходзіць кліматычны саміт ААН. Канферэнцыя сабрала палітыкаў з амаль 200 краінаў, навукоўцаў з усяго свету і дзесяткі тысяч пратэстоўцаў. Мэта канферэнцыі дамовіцца, каб чалавецтва спыніла глобальнае пацяпленне, каб сярэдняя тэмпература па планеце не паднялася больш чым на 1,5 градуса, бо кліматычныя анамаліі сталі небяспечнымі для жыцця. У Канадзе лясныя пажары спалілі некаторыя гарады. Людзі мусілі кідаць усё і ўцякаць. Тыя, хто раней не верыў у глобальныя змены клімату, раптам пабачылі іх эфект на парозе дома. Парніковы эфект – фізічная з'ява міжпланетнага ўзроўню. Сонца выпраменьвае святло
святло ў дыяпазоне кароткіх хваляў. Гэтае святло награвае паверхню зямлі, і наша планета вылучае цеплавую энергію, інфрачырвонае выпраменьванне. Гэта доўгія хвалі, але частка газаў у нашай атмасферы, метан, вадзяная пара і вуглякіслы газ не выпускае гэтага выпраменьвання, а паглынае яго, награваючы паветра. Дзякуючы парніковаму эфекту мы не жывём у ледзяной пустэльні, але калі вуглякіслага газу становіцца зашмат, зямля у цэлым пераграваецца і нам робіцца некамфортна. Вось гэта самае даўняе выкапнёвае паліва, якім карыстаецца чалавек – каменны вугаль. У яго ператварыліся лясы, якія бясконца доўга забіралі вуглярод з атмасферы, раслі, падалі, ды каменелі. Вугаль як ресурс неаднаўляльны. 300 мільёнаў гадоў таму грыбы навучыліся харчавацца самымі цвёрдымі дрэвамі. І цяпер, калі расліны гінуць, яны гніюць і парахнеюць. Так што новага вугалю больш не будзе. А той вугаль, які назапасіўся за дзесяткі мільёнаў гадоў, людзі выкопваюць і спальваюць у вялізных аб'ёмах, літаральна некалькі стагоддзяў. Адсюль сярод іншага і дысбаланс вуглякіслага газу ў атмасферы. Да таго ж вугаль як паліва яшчэ і забруджвае паветра пылам. Ничего другого не так не загрязняет окружающую среду, как выхлопы от сжигания углей. Спыніць глобальныя змены клімату можна, знізіўшы выкіды вуглякіслага газу і павялічыўшы долю аднаўляльнай энергіі. Аднаўляльных крыніц энергіі дастаткова шмат. Гэта, канешне, і сонечная, і ветравая, і біягазавыя станцыі, і гідра таксама адносяцца да аднаўляльнай. Электрычнасць можна атрымаць з прыліваў, адліваў і марскіх хваляў. Паліва для транспарту – гэта і біядызель з алею, і сінтэзаваны біякерасін для самалётаў. Нават спальванне саломы і галля на цеплавой станцыі – гэта аднаўляльная энергетыка, бо салому тую можна вырасціць ізноў. Ядравую энергію нельга назваць цалкам зялёнай, бо на АЭС не выпрацоўваюць энергіі са сталаўзнаўляльных прыродных ресурсаў. Туды патрэбнае выкапнёвае паліва – уран. Атамны рэактар награвае ваду, вада круціць турбіны, так атрымліваем электрычнасць. Але лішкі цеплыні АЭС выдае ў атмасферу ў выглядзе вадзяной пары, якая таксама ўзмацняе парніковы эфект і глобальнае пацяпленне. А ў выпадку аварыі на АЭС ці на сховішчы ядравых матэрыялаў наступствы для людзей будуць зусім не зялёнымі. Что делать с отработанным ядерным топливом? Пока что человечество его складирует в надежде, что в будущем появятся технологии по его переработке. Атрымаць электрычнасць і цеплыню можна не толькі з паветра, але і з каровіных ляпёхаў у біярэактары. Туды загружаюць вадкія адкіды жывёлагадоўлі і цвёрдае біялагічнае смецце. У рэактары ўсё гэта бродзіць з дапамогаю карысных бактэрыяў без падачы паветра пры тэмпературы ад 3 да 70 градусаў Цельсія. Бактэрыі ядуць біямасу, вылучаюць біягаз, метан, які ідзе ў газавы балон або адразу на цеплавую электрастанцыю. Станцыя выдае цеплавую энергію і электрычнасць у сетку, а пераброджаныя рэшткі – гэта глей, які вывозяць на палі як біялагічна бяспечнае ўгнаенне. Гэта не проста разліў на палі недзе, да, вось тое, што ад свінафермы ці ад кароўніка. Гэта вось менавіта якаснае ўгнаенне, якое можа быць, плюс вось няма гэтай шкоды. Аднаўляльная энергетыка – гэта яшчэ і спосаб зарабіць або, прынамсі, істотна ашчадзіць грошы. Не так даўно я был у горадзе Слаўгарадзе, яны паказвалі нам сваю раённую бальніцу, шпіталь. Дык у гэтым шпіталі ёсць кацельная, якая ўзімку атаплівае, плюс робіць гарачую ваду, а ўлетку атапліваць не трэба, гарачая вада трэба. Дык яны паставілі проста сонечны калектар, які грэюць гэтую воду, да? І умоўна там паўгады ім не трэба праца людзей, яны кансервуюць кацельную. Вось гэта побытавы сонечны калектар, сродак акумуляваць энергію сонца. Ён не мае фотаэлектрычных элементаў, як сонечная батарэя, таму не выпрацоўвае электрычнасці, але грэе ваду або паветра ў памяшканні і ашчаджае даволі шмат грошай. Ёсць і электрастанцыі, якія працуюць як сонечныя калектары. Напрыклад, Нур-1 у Марока пабудаваная з дапамогай еўразвязу. Сонца награвае вадкасць у трубах, вадкасць круціць турбіны, генератар вытварае электрычнасць. Дзякуючы сучасным тэхналогіям вадкасць доўга трымае цеплыню, таму такая сонечная станцыя працуе і ўначы. Сонечную энергетыку развіваюць і нашыя паўднёвыя суседзі. С 2010 года, вот в частности в Одесской области,
были построены десятки солнечных электростанций. І паўночныя. У пахмурнай Літве кошты на электрычнасць растуць, а кошты батарэяў падаюць. Тлумачыць Алексей Занёманскі, беларускі бізнесмен з працяглым досведам працы ў энергетыцы. Пасля буйных нафтавых кампаніяў у Лондоне, Маскве і Менску ён перабраўся ў Вільню і выпадкова стаў прадаўцом сонца, калі шукаў панелі для ўласнага дому. Сделать запросы на местном литовском рынке было очень-очень дорого. Связался со своими одноклассниками из Лондона, с китайскими одноклассниками из Лондона в Китае. И оказалось, что один из одноклассников, он хозяин завода по производству солнечных батарей. У фірме Алексея працуюць 12 чалавек. За гэты год яны паставілі батарэі на 150 аб'ектаў. Кампанія лічыцца дробнай паводле літоўскіх мерак. Первый год мы сделали 500 000 оборот. Вот за этот год, я думаю, в раза 2,5 он увеличится. Літоўскі ўрад кампенсуе з еўрапейскіх фондаў значную частку коштаў усталявання сонечных батарэяў, а літоўцы ўсё больш ахвотна іх ставяць. Поднимается престиж, и цена дома поднимается, и это эстетика, и зеленая энергетика, и так далее, и так далее. Но основная причина все-таки в том, чтобы сэкономить. Што ўласнік дому не спажывае сам, залічваецца ў энергетычнай кампаніі, і потым 2/3 электрычнасці вяртаюць у любы час на любы аб'ект уласніка. У Алексея на доме 100 такіх вось панеляў, агулам на 30 кВт. Хапае на абагрэў, святло і зарадку 2 электромобиляў. Электрокары заряжал ночью, потому что ночью электричество дешевле. Сейчас же я заряжаю днем, потому что электричество днем из солнечных батарей вообще бесплатное. У Беларусі сонца свеціць не слабей, чымся ў Літве. Калі вы поставили сонечную панель, 1 киловатт, да, яна за год зробіць 1100 киловатт-гадзін. Гэта вось прыкладна вось, ну, па ўсёй Беларусі больш-менш нормально. А ў Турцыі дык на агул сонечная электрычнасць на біржы стала выгоднейшай, чымся з тепловой электростанцыі, кажа Сергей Лейвиков. Это все нам говорит о том, что еще практически недоступная по цене возобновляемая энергетика 10-15 лет назад становится все более рыночной, технологии не стоят на месте. Цяпер мы назіраем сапраўдны бум ветравой энергетыкі. У Нямецчыне ветракі выпрацоўваюць 16% усёй электрычнасці, у Даніі амаль 40%, але у аднаўляльнай энергетики есть слабое место, ее нерегулярность. Солнце не всегда светит, ветер не всегда дует, а иногда дует так сильно, особенно на севере Европы, что приходится останавливать ветряки. Або наадварот, здараюцца сонечныя і ветраныя дні, калі попыт на электрычнасць мінімальны. Летась у паўночнай Еўропе здараліся моманты, калі кошты за мегаватт-гадзіны былі мінусавыя, бо электрычнасць трэба кудысьці падзець. У такіх выпадках дапамагае разгорнутая сістэма лініяў электраперадачаў і агульная біржа энергіі. Калі уключаны шмат краін, і можна умоўна кожныя 10 хвілін прымаць рашэнне, да, у каго мы купляем электраэнергію, бо яго там танней, у яго там шмат. А таксама на запашванне энергіі і не толькі на гідраакумулятарных станцыях з водосховішчамі. Очень много проектов по энергетическим хранилищам, уже есть прецеденты в разных странах мира. И, ну и, соответственно, тренд на водородную энергетику. Праціўнікі аднаўляльнай энергіі ўжо не кажуць, што яна нерентабельная. Яны кажуць, што ветракі і сонечныя панелі не экалагічныя. Да, ветровая генерация хороша, но про птиц разве вспоминают в этом случае? Сколько птиц гибнет? Они так трясутся, что червяки вылезают из земли. Это не шутки на самом деле. Экологи подлічылі, што цеплавыя электрастанцыі забіваюць птушак больш, чым ветракі у разліку на адзінку магутнасці. І сучасныя сістэмы дазваляюць спыняць ветрагенератор, калі на яго ляціць чарада птушак. У нас стоит в Одесской области мощные ветряки, мощная станция, и они там периодически обходят это. И там нет особого большого количества гиблых птиц или там еще чего-то. Что до червяков Путина? Энергетический рынок огромный, с невероятными капиталами, и очень сложно отличить реальную научно обоснованную информацию от каких-то грамотных манипулятивных текстов
о вреде. Для украінцаў пытанне энергетычнай незалежнасці стаіць востра. Расія рэгулярна пагражае цалкам прыпыніць транзіт газу, а багаты вугалем Донбас захапілі зялёныя чалавечкі. Таму тут шмат прыхільнікаў аднаўляльнай энергии. Это экологично в первую очередь. Это же бесплатная энергия, ну почти. Она окупается в течение 2-3 лет. Экология меньше страдает, скажем так, меньше зависимости, возможно, от энергоносителей других стран. Развіццё аднаўляльнай энергетыкі ў свеце – гэта пагроза энергетычнай бяспецы Расіі. Прынамсі, такі сэнс мае адпаведная дактрына, падпісаная Пуціным 2 гады таму. Пад маскай клопату пра навакольнае асяроддзе Захад свядома субсідуе з'яўленне ветракоў і сонечных батарэяў ва ўкраіне, прымушаючы Кіеў адмаўляцца ад таннага расійскага газу. Пропагандистски больше пропаганда, чем это на самом деле. Конечно, много денег потеряет Россия, и поэтому они так возникают. Надо стремиться все иметь свое. Ни у кого ничего не просить. Па ўсім свеце доля аднаўляльнай энергіі перавысіла ядравую, а ў Беларусі, наадварот, пасля пабудовы Астравецкай АЭС за расійскі крэдыт і падрасейскае ядравае паліва пра зялёную электрычнасць пакуль можна забыць. Недзе ў 15 годзе ўжо было разуменне, што крыніц электраэнергіі шмат, тэмпы росту эканомікі не такія, як планаваліся, і з гэтым прэфіцытам электраэнергіі няма што рабіць. У Беларусі Міністэрства энергетыкі камандуе генерацыяй, размеркаваннем і продажам электрычнасці. Нават колькасць малых электрастанцыяў, якія можна падключыць у канкрэтным раёне, абмежаваная на дзяржаўным узроўні. Каго падключаць, каго не падключаць, вырашае камісія. Хто ў гэтай камісіі невядома, як яна гэтае рашэнне прымае, таксама невядома. Гэта такая добрая глеба для карупцыі, каб падключаць там сваіх. Але гэтая сістэма не вечная. І калі яна знікне, у нас ужо ёсць з каго браць прыклад у энергетыцы. Беларусь – краіна цудаў і вялікіх магчымасцяў, пакуль не рэалізаваных. У нас ёсць самы важны рэсурс для развіцця – разумныя і энергічныя людзі. Адновіцца Беларусь, запрацуе і аднаўляльная энергетыка. Гэта было глобальнае пытанне Ярослава Сцешыка. Да сустрэчы праз тыдзень. А я заклікаю вас не пераключацца, таму што наперадзе яшчэ шмат цікавага. Праз палітыку яго выкінулі з вучэльні і звольнілі з працы. Але ён пераехаў у Польшу і стаўся паспяховым артыстам. Гісторыя беларуса Сашы Рэзнікава. Я жадаю поспехов. Новый Купаловский театр. Ребята, Купаловский только он один. Купаловский театр. С теми актерами, которые там были. Без них этого театра нет. Вы можете набрать хоть народных артистов, не знаю, но это не будет тот Купаловский театр, который был. Праект аднаўлення, які выклікаў гарачыя спрэчкі. Пасля некалькіх гадоў працы ў горадні адкрываюць дзверы ад рэстаўраванага старога замку. Той аб'ект, які паўстаў на тэрыторыі старого замку, з'яўляецца танным правобразам таго, што там знаходзілася, і па сутнасці прафанацыі для турыстаў. Вось ужо цягам больш як года Беларусь перажывае найвялікшую хвалю эміграцыі ў сваёй найноўшай гісторыі. Часта гэта вымушаны пераезд ці нават уцёкі, калі нашых суграмадзянаў выкідаюць з працы і вучобы. Мне ледь не штодня даводзіцца чуць гісторыі людзей, якім цяжка знайсці сябе на новым месцы. Але ўсё гэта наша краіна перажывала і раней, толькі ў больш сціплых маштабах. Станаўленне дыктатуры мела свае важныя этапы – рэферэндумы, выбары, пасля якіх з Беларусі сотнямі, а часамі тысячамі з'язджалі людзі. Наш наступны герой Саша Рэзнікаў таксама аказаўся ў такой хвалі эміграцыі пасля выбараў 2006 году. Стыпендыст праграмы Каліноўскага, сёння ён папулярны актор серыялаў, а таксама супрацоўнік найвялікшага музычнага тэатру Польшчы. На гэтым тыдні ў сераду мы сустрэліся з ім у Варшаве на здымачным плане польскай версіі серыялу «Кухня». Серыя, на здымках якой мы прысутнічалі, яшчэ не была паказаная ў эфіры, таму мы схавалі амаль усіх удзельнікаў здымачнага працэсу. Ну а пятніцу мы гасцілі ў горадзе Гдыня, дзе акурат у той дзень Саша граў у пастаноўцы мюзіклу «Майстар і Маргарыта». Вашай увазе гісторыя Сашы Рэзнікава. Як справа? Что отбывается? Там пообщаемся. Пойдем. Встаем! Собираем вещи! Но пан lubi na śniadanie. Proszę się nie unosić.
Террас, давай. Я тебя умоляю, ну давай купим. Все, вот это я понимаю разговор. Саш, ты же сегодня занятый там на... Не, все, я уже сегодня закончил. Так что сейчас вот я должен переодеться и еду в Гдыню. У меня завтра репетиция, а в пятницу спектакль. Слухай, а можемо ми до тебе у п'ятницю, наприклад, завітати на спектакль? І там протягнемо якраз нашу історію. На здоровье. Пожалуйста, коли ласка, милости просим. Потому что сейчас надо приготовиться. Добрый вечер. Добрый вечер, добрый вечер. И то это вот мое место. Как бы здесь, здесь я всегда готовлюсь к выступлению. То есть отбиваем характеризации в том месте. И тут будет вот именно здесь, лысина здесь будет, там. Но это мы в перерыве, да, вот сделаем. Там вот давай сюда зайдем, я вам покажу. Пук-пук, увага, телевизия! То есть гардеробяна дба о то, чтобы... Саша был задоволен. Чтобы все было прекрасно и чтобы было красиво. Пойдем. Моя мама працювала з артистами нашими білоруськими, зорками. І я усього дитинства їздив з ними по всій Білорусі на ці концерти. Тому я глядів на тих сябров, пісняров, Тиханович, Поплавська. Це усі мої були дяді і тьоті. І тому завжди мені хотілося так само вийти на сцену и что-то там робить. Тому не было выбора, не было. Человек был в Беларуси пару лет тому назад. Ему так понравилось, что нашего сейчас вот журналиста Игоря просто вот заговаривает ему зубы. Вот посмотрите. Вот так вот. Выбор у меня был у 9 классе. Ага. У 9 классе, коли мог пойти на чыгунку або на кухара. Чи кіровать цягніком, чи не кіровать цягніком. Ну і якось так вирішилося у мене, що треба було йти у артисти. Ну і пішов. Другий приходить, дає червонця, я йому видаю. Дякую bardzo. Вот тебя взяли нормально на высшейшую? Взяли меня на высшейшую, без проблем. С первого раза, как это говорится, сдал. Первые 2 года уже на русский переключаюсь. Первые 2 года нормально отучился. На 3-й год я уже пошел на заочное актерское мастацтво заочное. А чому заочное? Тому що тоді треба працювати у театрі. І пішов я працювати у РТБД, Республіканський театр білоруської драматургії. Тоді був директор Анищенко Валер. Ну і працював я там до марта, до соковика 2006 року, коли пішов на вибори. Ти політикою коли почав цікавитися ввогуле? Я ввогуле не цікавився політикою, якби так, не ходив нікуди. А в який момент тоді ти зрозумів, що ось тобі у 6-му році, що стрільнуло у соковику, коли що я працював у театрі, коли я бачив, яка у мене зарплата, наприклад. Коли я слухав, що говорять сусіди, що говорять актори, які працюють вже кілька років добрих у цьому театрі. Ведаєш, поглядів на життя, ну і тоді пішов я на цю площу 19 соковика. Ну и 3 дня, 3 ночи. В день, что правда, в день я там ходил домой спать, там трохи, да? А на вечори завжди вертався. І я помню, последний день, когда 24-го, тоді хіба Верховний суд тоді сказав, що все, Лукашенко президент. И моя мама тогда это услышала здесь там в телебачении, и мне сказала: Саша, сегодня не иди, сегодня вас повяжут. Я говорю: что это нас сегодня повяжут? Она говорит: ну все, он уже по закону. Я говорю: да, там, и пошел. А у меня был спектакль. Вот 19-го мы почали, 19, 20, 20, там 3 дня, 3 ночи, я не помню.
Но и это опошний день я пришел, опошнюю ночь, и мы там стояли. И тогда я помню, о 3 године з'явилися автозаки, яких ніколи до этого не было, никто не бачил. Таких машин, для большинства людей, которые были на площади, вот среди меня, вот со мной стояли там, я думаю, там ті опозиціонери, які там завсёди кричать, то вони, може, і бачили уже десь там ці автозаки. А мы, обычные люди, мы не видели этих машин, не видели. И поэтому был дополнительный шок, когда в 3 часа ночи из темноты, с проспекта, со стороны цирка въезжают вот эти огромные черные, темно-зеленые машины, нас окружают. Ну, реально было страшно, реально. Другая вещь, которая меня так сильно реально удивила, когда выскочили космонавты. Тоже никто тогда этой формы не видел. Из таких обычных людей. Мы были в шоке. Вот. Ну и, понятное дело, всех погрузили. Нас в 3 часа ночи выпустили. И там, скажем, дождался я утра, и там в 7 или 8 я позвонил Валерию Даниловичу Ланисенко, директору театра. И он таким приємним голосом мне каже: «Ой, Саш, как добро, что ты уже на воле, все добро. Приходи до меня, поразмовляем, расскажешь, как там что». Ну, я прихожу, довольный, счастливый, что все хорошо, что обошлось, что меня не выгнали. И он мне говорит так: «Саша, ты знаешь, я родился при Сталине, учился при Хрущеве, там это было при Брежневе. Короче, всех диктаторов я на своей голове, говорится, имел. Сейчас я директор театра при Лукашенко. И я не хочу, говорит, чтобы этой должности меня лишили из-за студента. Извини, друг, давай по соглашению сторон». Попрощался, все, до свидания. Вышел, я помню, вот там вот перед РТБД, тогда еще улица Варвашени была, я так стал, у меня вот слезы рядом, там был магазин, можете этого не вырезать, я просто вот тупо пошел, купил бутылку водки, сел там где-то на лавке, выпил, говорю, все, конец. Потому что у меня не было вообще, как бы не было каких-то идей, что делать дальше, куда идти дальше. А сейчас я покажу место, в котором я провожу свое все свободное время. Практически это мой второй дом, ну, третий после театра. Второй это театр, третий это вот это место в Гдыне. Давай, заходи. Вот смотри, видишь, вот здесь везде висят портреты, автографы. Сюда приходят артисты, актеры. И на этой стене кто не может подписаться, только важные люди. Вот, например, Януш Гайос, 4 танкиста и собака, он здесь был. Вот. Или тут, например, где-то было вот Юрий Ряшенцев, автор текста «Пора, порадуемся». Вот, да. Это все мировые люди сюда приходят, оставляют свои автографы, висят их портреты. И здесь только важные люди, важные актеры могут подписаться, либо повесить свой портрет. А ты есть подписанный нигде? Я? Подписанный есть? Ну, в принципе, есть. У меня тут вообще как бы свое место. Я вот здесь всегда сижу. Вот у меня даже подписано «Саша», место кондуктора Тушеди Саша. Вот а это. Что кондуктор? Да как-то так получилось, что вот сижу здесь на проходе перед кассой. Вот, и все, проверяю, контролирую, все ли на месте. Потому что здесь вечерами, но это вечером ты посмотришь, что здесь происходит. Здесь вечером совершенно другое дело. Вечером здесь жизнь. Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон.
Програма Каліновська дає можливості студентам з Білорусі, яких відлічили там з установці, які були репресовані, куди завгодно поступити. Ну, так говорили, что куда угодно, потом оказалось, что с этим проблема, потому что они не думали, что у них будут артисты. Ага, ну Артистические дела, они, во-первых, дороже, и с нами была проблема. С нами была проблема, нас как бы так просто вот в рамках программы не хотели брать. Как они это организовали, я не знаю, честно. Но у нас получилось. Меня взяли в Краковскую театральную школу сразу на 2-й курс. В моей сцене девушка работает на сцене без бюстгальтера. И сказали, чтобы ее не снимать. У якої твоєї сцені? Там, где я буду... Лиси? Ну, не ведаю, а там, де п'яний? Ну, там, где пьяный, там все одеты. Ну, то може там тебе здимем. Ну, Лысого тоже надо снять. В 2009 году я закончил. И что далее? Вот тут Далее как было это так. выглядало? У нас был дипломный спектакль. То есть как бы в каждой театральной школе главным как бы твоим экзаменом последним это является дипломный спектакль, который играют там, в течение полугода. Эти зрители туда приходят, смотрят все. Вот. Ну и, естественно, за это есть оценка и так далее. И у нас режиссером был человек, очень известный в Польше режиссер музыкальных спектаклей, мюзиклов, Войciech Kościelniak. Я его называю своим театральным папой. Вот. И он тогда режиссировал, ставил этот спектакль. Потом он после этого ехал в Познань, в театр Новый, в Познанию. Оттуда мы поехали во Вроцлав ставить «Идиота» Достоевского, тоже мюзикл в театре музыкальном «Капитоль». Оттуда приехали в Гдыню ставить «Лальку», все время с этим режиссером. И тут уже в Гдыне, я уже говорю, ну сколько уже можно ездить. Я пошел тогда к нашему директору, который, к сожалению, уже давно умер. Я к нему пришел, говорю, я хочу остаться. Он такие глаза сделал, говорит, мне надо подумать. Ну и была премьера как раз, в день премьеры тут торжественно, когда всех благодарил за премьеру. Говорит, ну и Саша, вот мы благодарим Сашу, у нас сыграл, ну и остается у нас в команде. И я тогда вот как я ревел тогда возле театра РТБД, но тогда с горя, то сейчас вот я, стоя здесь тогда, я ревел от счастья. Что меня вот дали, жизнь мне дала второй шанс. Меня взяли сюда, в самый большой музыкальный театр в Польше. Розповіді, що ти тут за 12 років? Скільки ти всього грав, що твоє було самое любимое, самое цікаве лицо? Ой, ты знаешь, ну я вообще как сам по себе актер, комедиант. Я люблю, когда люди смеются. У вас брата в Беларуси нет случайно? А? Вы мне так напоминаете? Ну, это не важно. Хорошего спектакля вам желаю. Ни пуха, ни пера к черту. Поэтому, конечно, все мои любимые мои роли, которые я здесь сыграл, это все комедийные роли. Например, был такой здесь спектакль «Спамолот» Монте Пайтона. Это тоже с Бродвея. Вот. И там я играл несколько ролей сразу. И вот что не скажу, зал ржет, понимаешь, смеются. И у меня от этого как бы такая энергия. Это такое приятное ощущение. Потом больше всего вот эти комедии. Вот у нас тоже здесь есть спектакль «Avenue Q». Это вот как Muppet-шоу, то есть мы вот с маппетами работаем, с куклами. Вот. И тоже я там такого извращенца играю. Очень интересно и смешно. Играешь спектакль, веселишь зал, весь зал как бы ржет с тебя, смеется. Ты выходишь после спектакля и умираешь. Просто вот умираешь, именно сил нету. Ты этим всем как бы даешь себя энергию. Но и каждый клоун, он реально в сердце грустный очень клоун. А ти лишиш себе, ну, неким сенсі клоуном? Конечно. Поїхав би ви зараз у Мінськ. У тебе ж хіба немає ніяких проблем, але проблему, як туди поїхати? А я не ведаю навіть. В прошлом году мы там особо чуть-чуть отличились там, конечно. Мы тут и с театрами, я там все их выдумал тогда эту акцию, чтобы поддержать Купалский театр. Тогда я обратился здесь, в Польше,
представителям всех практически театров польских, чтобы поддержали купаловцев. И я помню, тогда вот мы сделали видео здесь, на площади возле театра, как театр музыкальный в Гдыне, вот там Бернард был, вот эта дирекция нас тогда. И мы там кричали для купаловцев «Живи Беларусь». И точно это же все делали по всей Польше в театре. И потом они прислали, мы это склеили в одно видео и прислали вам. Мы показывали, я памятаю, это так само мы показывали. Вот это была моя идея. Не знаю, как там КГБ ко мне за это. За это, может, не только за это. Кожний адчуł, прийшов його час, сили отдасть боротьбе. Хто не з нами, той супроч нас, співак був сам по собі. Sasza jest znakomitym aktorem, niesamowicie. Саша выдатны актор, неверагодна таленавіты. Ён можа стварыць вобраз любога персонажа, вельмі крэатыўны і жывы. А яшчэ мае гэты рэдкі для актора камедыйны талент. Саша наш вялікі скарб. Што да Беларусі, то нас аб'ядноўвае гэтае агульнае імгненне да вольнасці. Калісьці перамены ў камуністычнай Польшы пачаліся менавіта з нашага гораду. Таму гэтым жэстам мы хацелі хоць неяк падтрымаць беларусаў. Як ты ставішся да таго, што зараз адбываецца ў Беларусі з культурай, што адбылося з Купалаўскім? Сёння, дарэчы, я прачытаў, што там самы вялікі конкурс зараз на 16 хіба актораў шукаюць. Я ожидаю поспехов. Новый Купаловский театр. Ну, ребята, Купаловский только он один Купаловский театр. С теми актерами, которые там были. Без них этого театра нет. Вы можете набрать хоть народных артистов, не знаю, но это не будет тот Купаловский театр, который был. Это легенда, это история. История нашей сучасной Беларуси, Купаловский театр. И это актеры купаловские, купаловцы. Саш, слухай. Сколько нам сейчас осталось? Минута. Так. Слухай, але ты разумееш, што ты ўжо пераехаў сюды, і ты польскі актор, ты у Беларусь, табе не вернуцца? В Беларусі у мяне ўжо білет вільчы. Але ты разумееш, нават калі там штосьці зменіцца, ці яшчэ штосьці, табе там прыйдзецца, нават калі б ты калісьці захацеў, табе прыйдзецца пачынаць з нуля. З нуля. Тут ты вядомы, тут цябе акторы любяць глядаць, тут цябе ведаюць іншыя акторы, а там... Там ніхто. А чаму так сталася? Ты разумееш, што прычына гэтага? Таго, што ты мусіў з'ехаць, Беларусь страціла добрага актора. Я хотел работать свободно, а не получилось. Ну, все. Жалко. Обидно, досадно. Да ладно. Но если поменяется когда-нибудь, я думаю, что, по крайней мере, может, фильмы, кино, мало ли, иногда еще не все потеряно. Так что... А белорусским актерам желаю терпения, удачи. Все будет нормально, все будет хорошо. У пятніцу ў горадні з удзелам 2К, фактычна кіраўнікоў вобласці Владзіміра Караніка і Юрыя Караева, пасля рэканструкцыі адкрылі частку старога замку. Каралеўская рэзідэнцыя, што памятае часы Вітаўта Вялікага і Стэфана Баторыя, гатовая прымаць турыстаў. Алесь Баразенка высветліў, што крыецца за новым фасадам гістарычнага аб'екту. Гарадзенскі стары замак – унікальны архітэктурны аб'ект з тысячагадовай гісторыяй. Гэта адзіная, акрамя кракаўскага вавелю, захаваная каралеўская рэзідэнцыя часоў Рэчы Паспалітай. Гісторыя замка налічвае больш за 1000 гадоў. Першапачаткова гэта быў драўляны замак у часы Кіеўскай Русі. Пазней у часы Вітаўта на месцы гэтага дзядзінца быў пабудаваны мураваны замак.
гэта было канец 14 стагоддзя. Ну і тое, што до нас дайшло, асноўны будынак палаца, гэта конец 16 стагоддзя, збудаваны за часы Стэфана Баторыя. У царскай Расіі тут размяшчаліся вайсковы гарнізон і клуб. Усё 20е стагоддзе – музей. Незалежнасць Беларусі замак сустрэў у змененым да непазнавальнасці выглядзе. У пачатку 90-х гадоў менскі архітэктар Уладзімір Бачкоў прапанаваў аднавіць замак такім, якім ён быў пры Стэфану Баторыю. Аднак да рэканструкцыі справа тады не дайшла. Я начал заниматься этим объектом в 1985 году. И вот, по сути, все исследования 80-х годов, они проходили под моим руководством. Вот, завершилась работа проектом, который был согласован. Вышел он в 1994 году, но не получил продолжения. І толькі ў 2014 годзе, калі ў адной з залаў музею ў старым замку правалілася падлога, улады пастанавілі пачаць рэканструкцыю. Актыўныя аднаўленчыя працы пачаліся ў 2017 годзе з увядзеннем у частцы гарадзеншчыны бязвізавага рэжыму для турыстаў. За аснову ўзялі той самы праект Бачкова, амаль 30-гадовай даўніны. Такі падыход выклікаў хвалю крытыкі сярод некаторых гісторыкаў, якія, абапіраючыся на новыя звесткі і знаходкі, указвалі на памылкі ў праекце Бачкова. Проект памылковы, змяшчаў сябе вельмі шмат памылак. Архітэктар Бачкоў лічыць, што сам палац меў, напрыклад, 3 паверхі, хаця ў арыгінале ён меў 2. Напрыклад, вежа з боку Нёмана у рэальнасці мела 3 паверхі, а зроблена 4, ну і так далей. Найбольш спрэчным аб'ектам, які быў збудаваны падчас апошняй рэканструкцыі, гэта так званая камяніца. У рэальнасці там не было такога аб'екту, а там была маленечка такая лесвіца, якая вела да вежы. Я не лічу, што ёсць вялікія памылкі, калі адбудоўваецца такі помнік, які мае ўжо некалькі стагоддзяў. У нас няма дакладных дакументаў, няма фатаграфій. У нас ёсць абмеры розных эпохаў, як выглядала планіроўка ўнутры, і у нас ёсць Томаша Макоўскага, такога вядомага мастака з Нясвіжа, ад Радзівілаў, які намаляваў у 1600 годзе гародню панараму, от якраз з замкам Стэфана Баторыя, які недаўна быў збудаваны. І паводле гэтай гравюры і адбудоўваецца замак. Крытыкавалі ў гістарычнай супольнасці і тое, што рэканструкцыя канцэнтруецца толькі на адным гістарычным перыядзе. Сумнеў выклікалі і метады выканання працаў. Звычайныя будаўнікі і нават студэнты будаўнічых вучылішчаў з перфаратарам разбіралі гістарычныя будынкі, а новыя ўзводзілі з сучасных матэрыялаў, напрыклад, керамічных блокаў. Той аб'ект, які паўстаў на тэрыторыі старога замку, з'яўляецца танным правобразам таго, што там знаходзілася, і, па сутнасці, прафанацыі для турыстаў. Я думаю, як з Эйфелевай башні. Калісьці яе будавалі, увесь Парыж на дыбы встал. Не хацел этой Эйфелевай башні, самай выдатнай асобы. Зараз гэта сімвал Парыжа. Я думаю, што і гродзенскі стары замак, не гледзячы ні на што, з часам усім будзе падабацца і будзе візітнай картачкай гародні. Першую чаргу рэканструкцыі, уязную браму, галерэю і сярэднюю вежу афіцыйна завяршылі 5 лістапада. Ад учора аб'екты дасяжныя для турыстаў. На чарзе сам каралеўскі палац. Адмыслоўцы спадзяюцца, што перад пачаткам працаў у ім улады прыслухаюцца да крытыкі і зладзяць дыялог з гістарычнаю супольнасцю, каб за новым прыгожым будынкам Беларусь не згубіла сваёй гістарычнай спадчыны. На наступным тыдні ў пятніцу мінае роўна год ад забойства Рамана Бандарэнкі. Летась 12 лістапада ён запытаўся ў групы чужынцаў у масках, чаму яны наводзяць свае парадкі ў ягоным двары. У адказ на яго наляцела зграя апрычнікаў, якія збілі і выкрылі яго, пасля чаго прывезлі ў шпіталь ужо ў стане комы. Колькасць хлусні, якая пазней вылілася з вуснаў прапагандыстаў і чыноўнікаў рознага калібру, цяжка падлічыць. Лукашенка і Качанова цынічна хлусілі, што Раман быў п'яны, хоць лекары падзяліліся дакументамі, з якіх ясна вынікала, ніякага алкаголю ў крыві памерлага не было. За такое публічнае выкрыванне хлусні лекара Артёма Сарокіна і журналістку партала «Тутбай» Кацярыну Барасевіч кінулі ў турму. А што з забойцамі? Ініцыятыва «Байпол» выкрыла імя кожнага датычнага. Дмітрый Шакута, Дмітрый Баскаў, прэсавая сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсмонт, яшчэ 12 асобаў.
Злітыя ў сеціва размовы міліцэйскіх чыноўнікаў пацвярджаюць, што ў органах ведаюць імя непасрэднага забойцы. Гэта Дмітрый Шакута. Але сляпая Генеральная пракуратура Беларусі спыніла справу, бо так і не змагла знайсці вінаватага. Я веру ў тое, што прыйдзе час, калі пракуратура новай Беларусі адновіць гэтае расследаванне і ўсе ўдзельнікі забойства атрымаюць па заслугах. Раман, ведай, што мы ніколі пра гэта не забудзем, як і пра твае апошнія словы. Я выходжу.